Василь Філіпенко. Пригодам на сустрэчу або на астравы. Калі б записваць все гісторыі, якіх я быў сведкам або непасрэдным удзельнікам, то паважаны чытач не хапіла б ні часу, ні паперы, ні нерваў. Але вось чамусь і сама гэткая гісторыя так і просіцца на старонкі зборніку. А калі так, то, мабыць, пакіну і шанец жыць і пасля мяне. Сумна, сказаў дзедушка. Калісьці ў размовах з сябрамі жартамі ён называў сябе дзедушкам, а сябры падхапілі гэта, таму і да гэткага часу яго з вялікай павагай завуць дзедушкам. Сумна, нібы прыгавор агучыў, кінуў пагляд кудысьці ў столь нашай вясковага клубу, нібы вырашаючы нешта важліва і безумоўна, абыякова паглядзеў на пары мясцовых дзяўчынак, што танцавалі пад нейкую шмат разоў праслуханую сёння песню. А што, сябры, калі рвануць нам на астравы? Зараз падганяю свайго мэрса, грузімся, хто хоча, і газуем насустрач прыгодам. Гуляй, душа! Праз 5 хвілін адчальваем, значыць. Ну, хто згодзін? А згодныя ўсе. Тыя ўсе вывалілі на вуліцу праз нейкі час, калі да самага ганку клубу ліха падагнаў дзедушка свайго мэрса, як любіў ён гаварыць пра свой трактар «Беларус». Так, паважаны чытач, трактар – гэта вам не сучасныя аўта, не бары-рэстараны з дубамі, на трактары. На той час для вясковай моладзі гэта была звычайная з'ява. У гэтым быў смак асаблівы, рамантыка, калі хочаце. Прычэп па самы верх бартоў быў закіданы сенам, па яго давялося звярнуць у поле, дзе яно тулілася ў копах. І мы ў тым сене, і колькі в ім нас не злічыць. Здавалася, што ўсе хлопцы нашы месціліся в ім. Месца не было і яблыку, як кажуць, куды ўпасці. Хіба што нейкая здзіўленая зорка выпадкова можа сарвацца з небёсу і неяк нырнуць у тую цеснасць. А неба зорна, а ноч вандроўніца, лясы бескрайнія, зорак лёд і наша апарату, калі хочаце. І мы, шчаслівыя і натхнённыя, лецелі ў ноч рамантыкаў у адчуванні нечага сапраўднага і вельмі патрэбнага нам на той час маладым, бестурботным і вясёлым хлопцам. Ехалі нейкімі партызанскімі дарогамі, вядома, каб не натрапіць на даішнікаў, і толькі, мабыць, ваўкі здзіўляліся, як гэта можна ўначы праехаць каля 20 кіламетраў і не збіцца з курсу. А дзедушку гэткія ночы з кіламетрамі па лясах, як цыгарку выкурыць. Ездзіў-пераездзіў ён імі ўдзень і ўначы, таму і ўпэўнена вёў свайго стального коня па цемры і бору. Летим же між сосен, мотор аж свішча, з трубы выхлапной іскры вылетаюць кудысьці ў космы зачараванага лесу. Ляжыш на сене, глядзіш на той месяц гожы, які, здаецца, таксама пераняўся тваім імпэтам і жаданнем кудысьці імчацца, і разумееш, што дзеля гэткіх хвілін варта жыць і марыць. І хораша ўсім, таму нехта заспяваў пад акорды гітары, а мы падхапілі. І песня лілася ў прасторы ночі, і месяц спяшаўся за намі, мільгаючы між шатаў дрэў, каб даслухаць да самага канца, а можа і проста махнуць з намі разам. А за той весялосцю не заўважылі, як скончыўся лес, і месяц вылецеў разам з намі на прасторы той невялікай, але такой прыгожай і ўтульнай вёскі астравы. І жывуць ёй людзі светлыя, чыстыя, добрыя, сціплыя. Так склалася, нашы вёскі звязвае нямала сваяцтва і сяброўства, таму і рады заўсёды былі адзін аднаму. Сустрэчы былі цёплымі заўсёды, такой жа яна была і той дзіўны, незабыўны час. Трактар пакінулі за клубам, які зусім непадалёк ад лесу, рушылі на сустрэчу з сябрамі. Пацісканне рук абавязкова, жарты, смех, весялосць і, канешне, абдымкі з каханымі. Куды ж без іх? А потым танцы і песні, пагляды, усмешкі дзяўчат. Агульная радасць і шчасце агульнае ахапіла нас і не адпускала.
І здавалася, што гэтае красаванне ніколі не скончыцца, але знайшліся тыя, хто ніяк не ўплетаўся ў вянок нашага агульнага маладзёвага свету. На парозе клубу, адкуль не вазьміся, з'явіліся два даішнікі, і калі музыка сціхла, сталі цікавіцца. Так, хацелася б даведацца, хто хазяін трактару, які за вашым клубам адпачывае. Мотор так і гарачы, хоць прыкурвай ад яго. Некалькі разоў падыходзілі да сяброў, пыталі, ды без толку. Хто ж ім скажа? Дзедушка вунь таксама не прызнаўся, калі ў яго пыталі пра гаспадара трактару. Ведаць не ведам, што і хто. На тым, як той казаў, допыты і скончыліся. Праваахоўнікі парадку зніклі, а весялосць яшчэ з большым імпэтам працягвала начное жыццё той моладзі. Шчасця заўсёды мала, яно хуткаплыннае. Пеўні даўно адспявалі, закаханыя пары зніклі на сваіх сцяжынках, усяму свой час. Дзедушка пайшоў заводзіць свайго стальнога каня, але неяк хутка з'явіўся ў клубе. І так, шаноўныя сябры, паездка дамоў адкладаецца на нявызначаны час. Гэтыя вось таварышы, якія ў пагонах, не прыдумалі нічога лепшае, як узяць і павыкручваць у колах нашага апарату ўсе залатнікі. Пануе ноч, па дапамогу да калегаў з вёскі звяртацца цяпер няёмка, таму прапаную дачакацца раніцы, а там усё вырашым і адчалім дамоў. І ніхто не засумаваў, а цешыліся больш за ўсіх гэткай навіне закаханыя, тым усё часу мала. Сталі выходзіць з клубу, але мой сябра і цёзка з вёскі гэтай спыніў нас і прапанаваў гэткае свята сяброўства працягнуць. Адным словам, так, сябры, сказаў ён, пачакайце некалькі хвілін у клубе, які не зачыніцца да раніцы таксама, а мы з сябрамі зараз вернемся. І сапраўды, праз нейкія паўгадзіны прынеслі нам ежы столькі, што, як жартавалі дзяўчаты тады, можна было свінчоў выгадаваць. Тут табе і сала, і хлеб, і з градак усё свежае, расою пакрытае. А больш за ўсё здзівіла цудоўная дзяўчына, якая прынесла з каханым з вёсачкі нашай хлапец, гатовага, каб проста кінуць у кацёл бройлернага пеўня. Смеху такога бясконца я даўно ўжо не чуў. Ды мы з гэтымі пеўнямі, сказала яна, увесь дзень з маці учора граліся, рук не адчувалі. Параслі ў гэтым годзе, нічога не скажаш. Ладныя, вось і вас пачастуем, сябры. Сталі жартаваць, што гэта не так для нас, як для будучага зяця цешча раздухарылася, але дзякуй Богу за пеўня. Катла не было, дык на агні ведро з'явілася, у якім ужо весела булькала вада. Варыўся певень. Стол накрылі за клубам побач з трактарам. Той моладзі шчасця любіла экспромты. Нас аб'яднала шчаслівая ноч, ахутала дабрынёй і казкай моладзюсю, запісала, як нехта ўжо потым скажа, у романтыкі вечныя. У тую ноч мы все былі шчаслівымі. Такога адчування сапраўднае і непадробна, шчырае чалавечае я не сустрэну ніколі больш. Але шчасця доўгім не бывае, а ночка летняя яшчэ карацейшая. За размовамі ды смехам неякі не заўважылі, як першыя промні сонца ўпалі ў пустое ведро, у якім яшчэ хвіліны таму варыўся наш певень, зарыпелі калавроты старых студняў. Вёска абуджалася. Побач з клубам праходзіў заспаны пастух, кінуў пагляд на нас і пайшоў далей, пакідаючы за сабой клубы папяроснага дыму. Потым спыніўся, азірнуўся, доўга глядзеў, а потым засміхаўся, паківаў галавою, махнуў рукою, нібы сябе ў нас пабачыў, і пайшоў далей. А потым і каровы пайшлі, і людзі за імі некуды, дзень ажываў, як той казаў. А залатнікі раніцай в адзін момант знайшліся і напампавалі колы хутка і развіталіся шчыра, шчасліва. Сябро запрасілі да сябе, вядома, паабяцалі і ім пеўню з прысмакамі і шчырасць і ветлівасць нашу. Дамчаліся ў свой трасянец хутка. Ды што там хутка? Як казаў дзедушка, хаця б аднаго залатніка знайсці, то я б вас і на адным калесе адтарабаніў бы дамоў. Такая вось прыгожая гісторыя, шаноўны чытач. Магчыма, нехта не паверыць, што столькі рознага і ні слова аб спіртным. Так, ні слова аб спіртным, яго не было.
У кожнай вёсцы, як і ў людзей, ёсць свой агульны характар. Ёсць вёскі, большасць моладзі якой, акрамя мардабойства, не ведае нічога. Ёсць вёскі, дзе гарэлка льецца ракой. Ёсць вёсачкі, дзе моладзь добра абыходзіцца без усяго таго, аб чым я напісаў вышэй. Але гэта ўжо зусім, як той казаў, іншая гісторыя. 2025